Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі ў нашым штотыднёвым эфіры з гісторыкам і палітычным аглядальнікам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Пакуль не пачалі, я нагадаю усім пра неабходнасць подпісацца на тэлеграм-канал спадара Александра Фридмана. Спасылачка ёсць у нас у апісанні гэтага стрыма, і таксама не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшырвайце, калі для вас гэта бяспечна. Калі гэта небяспечна, я ведаю, што вельмі шмат людзей нас глядзяць і слухаюць з Беларусі, мне пра гэта пастаянна рассказываюць, да вас звяртаюся: не каментуйте, не лайкайте, не расшэрвайце, але слухайте нас абавязкова. Ну, пачынаем. Спадар Александр, калі я не памыляюся, выбачайце, сёння шмат эфіраў, не ўсю інфармацыю паспеў праглядзець глыбока, по загалоўкам дзесьці там праскакіў. Я так разумею, што міністр абароны Нямецчыны прыехаў да Кіева сёння, так? Замежных справаў. Так, вось, і як вы ацэньваеце, што гэта азначае? Ці будзе больш глыбокае супрацоўніцтва, дапамога з боку Нямецчыны, як мінімум, Украіне? Ну, яна ўжо, ў прынцыпе, грантавана, там ёсць і мемарандумы, ёсць дамоўленасці, ёсць адпаведныя заявы, і ўсё ў гэтым накірунку ідзе. Ну, гэты візіт, я б сказаў, ён бы хутчэй такі ўжо тэхнічны, паглядзець, якая сітуацыя, так бы мовіць, на месцы. Вось. Так што я б вось менавіта гэты візіт, я б яго значэнне не перабольшваў. Але ізноў жа факт застаецца фактам, ніводная еўрапейская краіна так моцна не падтрымлівае Украіну, як гэта робіць Германія. Ну і паколькі далейшы лёс амерыканскай дапамогі, ці будзе яна ўвогуле, ці будзе яна у якой форме, гэта яшчэ пытанне адкрытае. Так у гэтым кантэксце на еўрапейцаў, а гэта значыць пераважна і на Германію, кладуцца асаблівыя абавязкі. Нямецкі бок гэта разумее, так што я думаю, бліжэйшым часам такіх візітаў будзе яшчэ больш. Я маю на ўвазе і кіраўніка МЗВС, і кіраўніка Міністэрства абароны Барыса Пісторыуса. Ну і я не выключаю, я нават цалкам упэўнены, што ў гэтым годзе у Кіеве яшчэ і пабывае федэральны канцлер Мерц. Дарэчы, ён ужо быў у гэтым годзе, хутчэй за ўсё будзе яшчэ адзін візіт. Ну што ж, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі на фоне таго, што невядома, што будзе з амерыканскай, з штатаўскай падтрымкай Украіне, ўсё ж такі Еўропа здолее нейкім чынам гэта ўсё, ну, скажем, можа не кампенсаваць, але прынамсі страты магчымыя нейкім чынам зменшыць. Я хацеў бы яшчэ некалькі момантаў. Першы, як ацэньваюць у СМІ сусветных, нямецкіх і не толькі, можа быць, тое, што адбываецца зараз у Белградзе, вось гэтыя пратэсты, як яны ацэньваюць і як вы іх ацэньваеце? Што гэта? Ну, калі паглядзець, я вярнуся яшчэ вось да таго, каб кампенсаваць, ці атрымаецца гэта не. Я маю на ўвазе амерыканская дапамога, будзе яна, не будзе. Тут еўрапейцам будзе вельмі складана. Ну, магчымы і кампрамісны варыянт па-ранейшаму, і мне падаецца, ўсё ж такі апошнім часам, апошнімі тыднямі верагоднасць гэтага варыянта падвысілася. Ён заключаецца ў тым, што калі амерыканцы не будуць самі пастаўляць зброю, ну, яны пастаўляць яе не будуць, хутчэй за ўсё там будзе, калі яны ў Украіне дазволяць, то не будуць купляць гэтую зброю. А калі яны не дазволяць купляць у Украіне, ну, магчымы той варыянт, пры якім амерыканскую зброю будуць купляць еўрапейцы і перадаваць яго украінскаму боку. І мне падаецца, вось ён за апошні час, пасля саміту НАТО на мінулым тыдні, ён стаў больш верагодным. Што тычыцца сербскай тэмы, вось у мяне няма такога адчування, што сербская тэма так моцна прысутнічае. Прынамсі тое, што я праглядаў, тое, што я бачыў, шмат па-ранейшаму Блізкага ўсходу, то бок ідзе надалей ідзе абмеркавання 12-дзённай вайны, наступстваў гэтай вайны, перспектываў і ўсе гэтыя перамовы, якія адбудуцца, не адбудуцца з Іранам. Вайна, якая працягваецца ў Газе, гэтая тэма стала прысутнічаць. Ну, зразумела, Трамп і ўсё, што мае да яго нейкія адносіны, так. А вось тэма Сербіі
мне падаецца яна прысутнічае вось на постсавецкай прасторы, прынамсі абмяркоўваецца куды больш актыўна. Ну у Сербіі зразумела, канешне яны там абмяркоўваюць гэта палітычная падзея нумар адзін, но каб вось гаворка ішла про тое, што мы зараз маем такую новую еўрапейскую тэму, такі вось еўрапейскі новы сербскі падзеі ў Сербіі, якія так моцна зацікавілі, у мяне такога адчування няма, але тут трэба адзначыць, што там жа радыкалізацыя толькі пачынаецца, студэнты здавацца не збіраюцца, і Вучыч ён усё ж такі гэта не Янукович, не кажучы ўжо про Лукашенку, гэта чалавек, які ўсё ж такі схільны да кампрамісаў, таму я не выключаю, што калі пратэсты будуць працягвацца на такім жа ўзроўні, альбо яшчэ выйдуць на новы якасна новы ўзровень, то цалкам магчыма, што пратэстоўцы дасягнуць сваіх мэтаў і Вучычу прыйдзецца пайсці на гэтыя выбары. Давайте тэму замежных СМІ, што ў іх пішацца, яшчэ працягнем. Можа быць, з'явіліся ў СМІ нейкія новыя звесткі, што ўсё ж такі абмяркоўвалася цягам 6 гадзінаў з паловай Келагам з Лукашэнкам. Ну не маглі ж яны гаварыць толькі пра абмяркоўваць спіс вось гэтых вызваленых 14 чалавек. Ці ёсць інсайды пра тое, што Лукашенко атрымаў ці атрымае, ці яму паабяцалі наўзамен? Ну, конечно, калі вось гэтая сустрэча адбылася, вось адразу пасля гэтай сустрэчы і ў кантэксце вызвалення Сергея Тихановскага, там былі публікацыі на гэты конт, было шмат інтэрв'ю з Тихановскім. Але вось што тычыцца нейкіх падрабязнасцяў гэтых перамоў, якія адбываліся, і ці сапраўды яны працягваліся, там, мне падаецца, Наталья Эйсман казала нават не праз 6 гадзінаў, а 6,5 гадзінаў, ну яны там у Лукашэнкі ім там асабліва падабаецца вось лічыць заўсёды гэтыя гадзіны, хто там з кім сколькі гадзінаў размаўляў. Нібыта гэта мае нейкае значэнне. У палітыцы, як вядома, можна правесці нейкую сустрэчу за 10 хвілінаў і плёну, і вынікаў ад яе будзе больш, чым праз чым ад нейкіх пацверджанняў, якія цягнуцца гадзінамі. Так ці інакш, сур'ёзнай інфармацыі з акалічнасцямі, з падрабязнасцямі не было. Мы маем тое, што распавядаў беларускі бок, і маем на ўвазе афіцыйны бок. Амерыканцы абмежаваліся вялікімі маленькімі паведамленнямі з боку Келага і ягонага намесніка Коула. Мы чулі, што распавядаюць палітвязні, якіх вызвалілі. Мы чулі, што распавядаюць дэмакратычныя сілы. Ну вось у прынцыпе ўсё. Усё, што мы пакуль ведаем пра гэты пазл. Мне падаецца, з той інфармацыі, зыходзячы з той інфармацыі, якую маем, хутчэй за ўсё выглядала гэта так. На сустрэчы прысутнічалі два галоўныя тэматычныя блокі. Першы, за яго адказваў Келаг, бо гэта ягоная вобласць, ён іншымі тэмамі у амерыканскай адміністрацыі не займаецца, гэта Украіна. І там я лічу, што сапраўды Келагу было цікава пачуць, вось як Лукашенко глядзіць на гэтую сітуацыю. Ну і мы ж ведаем пра Лукашенку, ён жа заўсёды падкрэслівае сваю блізасць да Пуціна, а паколькі ў Келага няма доступу да расійскага боку, яго ў Маскве не прымаюць, у Маскве з ім не размаўляюць, ну для Келага гэта была пэўная магчымасць вось праз фільтр Лукашэнкі даведацца больш пра стаўленне Расіі да вайны, погляды самога Лукашэнкі і іншае. Вось гэта першы блок. Другі блок, за які адказваў Коул, гэта нармалізацыя стасункаў. Тое, што беларускі бок называе нармалізацыяй стасункаў. Тут да тэрмінаў трэба падыходзіць вельмі асцярожна. Амерыканцы увогуле не выкарыстоўваюць такую тэрміналогію. Там, хутчэй за ўсё, ішлі размовы, кансультацыі, што можна зрабіць, пры якіх умовах. Ну, падрабязнасцяў няма, тут можна толькі спекуляцыямі займацца. Ну і ад беларускага боку мы ведаем, што яны гатовыя, што яны жадаюць нармалізацыі адносінаў. Нармалізацыя адносінаў – гэта вяртанне амбасадара, гэта спыненне санкцый альбо адмена нейкіх санкцый. Ну, вось тое, што называецца нармалізацыяй стасункаў. Ці
атрымае лукашэнкаўскі бок нешта канкрэтнае менавіта за вызваленне палітвязняў, ну па шчырасці скажу так, не выглядае. Я по-ранейшаму прытрымліваюся таго погляда, што вызваленне гэтай групы палітвязняў для амерыканцаў цікавая, бо там вызвалілі і беларускіх грамадзянаў і людзей звязаных з іншымі краінамі. То бок амерыканцы зрабілі паслугу сваім саюзнікам. Яны вярнулі тых людзей, якіх, напрыклад, тая ж Эстонія, там, напрыклад, быў эстонскі грамадзянін, якіх Эстонія вярнуць не магла. Амерыканцы тут дапамаглі. Яны прадэманстравалі сваю моц. З другого боку, выйшаў на волю Сергей Тихановскі, вядомая асоба, і там было і шмат інтэрв'ю ў яго, і нават Трамп звярнуў на яго ўвагу. Но ізноў жа, я паўтаруся, у мяне такое адчуванне, што гэта з боку Лукашэнкі была свайго кшталту інвестыцыя, што я паказваю амерыканцам, першае, я зацікаўлены ў нармалізацыі стасункаў, я гатовы вам прапанаваць вось гэта і гэтых для далейшага дыялогу, і ўвогуле ад мяне можна нешта сур'ёзнае атрымаць. Вось глядзіце, Тихановскі гэта вораг з пункта гледжання Лукашэнкі, які асабісты вораг, той самы вораг, пра якога беларуская дзяржаўная прапаганда на працягу ўсіх гэтых 5 гадоў сцвярджала, што ён альбо увогуле з турмы не выйдзе, альбо адсядзіць увесь свой тэрмін. І гэтым самым яны дэманстравалі сваё стаўленне да Тихановскага. І вось яны яго вызваляюць, Лукашенко яго вызваляюць. Гэта сігнал, Лукашенко паказвае, наколькі далёка ён гатовы пайсці, сігнал Злучаным Штатам і сігнал таксама еўрапейцам. Вось глядзіце, амерыканцы са мной пагаварылі, атрымалі Тихановскага. Пагаварыце са мной таксама. Можа, нешта атрымаецца. І атрымаеце тых, каго вы жадаеце атрымаць. І хто гэта павінен пагаварыць ці прыехаць і паабдымацца з Лукашэнкам, каб вызвалілі іншых палітвязняў, таго ж самага, я не ведаю, там Алеся Беляцкая, нобелевскага лаўрэата. Я ўжо не кажу пра Бабарыку з Калеснікавай знакам, але там і Статкевіч, там і шэраг іншых знакавых людзей ёсць. Вот хто мусіць прыехаць? Трамп, Рубіо, Меркель, этот самы Макрон? Я думаю, что тут, конечно, мы зноў жа, мы заходим у галіну спекуляцый. Тут пытанне, тут может быть и пытанне сапраўды жесту. Может быть, я не выключаю, что Лукашенко яшчэ кагосьці можа і вызваліў бы, калі б да яго там прыехалі, папрасілі, усё як мае быць. Но я думаю, что ён, конечно, хоча гандлявацца. І розныя крокі по вызваленню палітвязняў, асабліва вядомых палітвязняў, яны яму даюцца асабліва цяжка. Бо ён дакладна разумее, новага Сергея Тихановскага альбо новага Алеся Бяляцкага у яго няма. Калі ты аддаў Тихановскага, ты пазбавіўся чалавека, за якога ты можаш нешта сур'ёзнае атрымаць. Я думаю, што ў такіх сітуацыях перад Лукашэнкам заўсёды стаіць пытанне, каб не прадзешавіць, што можна зарабіць больш, а можна ўвогуле нічога не зарабіць. Так што ў гэтым сэнсе я не думаю, што ён гатовы проста аддаваць за абдымкі. Не. Хутчэй не, ён хоча атрымаць нешта канкрэтнае. Але ці атрымае, ці не, у мяне няма такога ўражання. Ну, нішто не гаворыць пра тое, прынамсі з таго, што ёсць у адкрытым доступе. Можа, там, закулісныя перамовы, гэта іншая справа, у мяне такой інфармацыі няма, і таму я магу толькі браць тое, што ёсць, што вядома. Няма такога ўражання, што за Тихановскага яму там паабяцалі некую адмену санкцыямі. Ну давайте просто паглядзім, як гэта тэхнічна працуе. Ужо ідзе другі тыдзень, а што мы бачылі з амерыканскага боку? А што амерыканцы зрабілі? Лукашенко ж там даверу-то няма. Там усё працуе па прынцыпу ты мне, я цябе. Ну вось, добра, Тихановскага вызвалілі. А што атрымаў Лукашенко? Якісьці санкцыі адменены? Мы бачым у Злучаных Штатах нейкую падрыхтоўку альбо дыскусіі адмены санкцыяў. Амерыканцы абвесцілі пра тое, што ў Беларусь вяртаецца
амерыканскі амбасадар, хтосьці з амерыканскіх чыноўнікаў, ну я не маю на увазе там Келага альбо Коула, я маю на увазе іншы ўзровень. Там што нехта выказваецца наконт Лукашэнкі прыязна і кажа, што ёсць вось такі цікавы добры хлопец у Мінску, з якім можна размаўляць. Нічога такога пакуль няма. Зразумела, не ўсё ёсць у публічнай прасторы, але з таго, што мы бачым зараз у публічнай прасторы, нішто не гаворыць пра тое, што там была заключена нейкая сделка. Што мы бачым, Вашынгтон і Мінск прадэманстравалі цікавасць і гатоўнасць да дыялогу. Або дыялог — это такая справа, што ў выніку рэшце-рэшт атрымаецца, пытанне адкрытае, і не ўсё залежыць ад Лукашэнкі. Тое, што Лукашенко жадае, что я б нават сказаў так, што для Лукашенко бачыць у Трампе такі гістарычны шанс. Трамп яму падабаецца як палітык, Трамп падабаецца яму сваім палітычным стылем. Ну Лукашенко гэтага не хавае. За ўвесь час, які ён знаходзіцца на пасадзе прэзідэнта Беларусі, ніколі не было ў Злучаных Штатах адміністрацыі, якая б яму так падабалася, як адміністрацыя Трампа. З ніводнай амерыканскай адміністрацыі у яго не было лепшых стасункаў, чым з адміністрацыяй Трампа. Ну давайте паглядзім на гэтыя сур'ёзныя візіты са Злучаных Штатаў. Дзяржсакратар Пампео, памочнік прэзідэнта па нацыянальнай бяспецы Болтон. Гэта ж ўсё было падчас першага тэрміну Трампа. І ён хоча скарыстацца магчымасцю, каб палепшыць стасункі са Злучанымі Штатамі. Тут і таму, што гэта вельмі моцная краіна, безумоўна, гэта зразумела, но гэта яшчэ і такое тыповае савецкае стаўленне у Лукашэнкі, якое ёсць да Злучаных Штатаў. Што яны яму, канешне, не падабаюцца. Яму не падабаецца Амерыка, яму не падабаецца амерыканскі лад жыцця, яму не падабаюцца амерыканскія каштоўнасці. Гэта абсалютна не ягоны свет. Але гэта яму не падабаецца, гэта прынцыпе гэта вораг, але гэта вораг, які яму цікавы, якога ён паважае. І вось ён бы хацеў бы зблізіцца, ён жадае, ёсць вось гэтыя вядомыя савецкія і постсавецкія комплексы, каб амерыканцы звярнулі на цябе ўвагу, каб быць роўнымі альбо блізкім да амерыканцаў. Усё гэта зараз мы ў Лукашэнку бачым. Але не ўсё залежыць ад Лукашэнкі. Ну, сапраўды, ўсё гэтае збліжэнне паміж Лукашэнкам і амерыканцамі стала магчымым толькі таму, што Расія таксама рухаецца ў гэтым накірунку. Калі не было зрухаў паміж Трампам і Пуціним, дык не было бы нейкіх зрухаў паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі. Дык вось, калі сапраўды раптам адносіны паміж Вашынгтонам і Масквой ізноў пагоршацца, калі гэтага збліжэння не адбудзецца, ну не атрымаецца нічога ў Лукашэнкі. Так што Лукашенко гэта разумее, што ягоныя адносіны з амерыканцамі трэба разглядаць у больш шырокім кантэксце, у кантэксце стасункаў паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі. Так а як жа ж вось пра гэты санкцыйны пакет, ці як там сказаць, пра 500-адсоткавую тарыфную нацэнку на тыя краіны, якія гандлююць з Расіяй, расійскімі таварамі, найперш нафтай і газам. Гэта ж, ну, как бы удар па гэтай магчымым паляпшэнні адносінаў паміж ЗША і Расіяй. А там, дарэчы, вось гэтай гісторыі вельмі цікавы момант ёсць. Ну, пакуль гэты праект, які ці будзе ён прасоўвацца, хутчэй за ўсё можа і будзе прасоўвацца. Гэта выказванне Трампа. Што значыць можа будзе прасоўвацца падчас гульні ў гольф, абы што не гавораць? Асабліва, ну, ёсць такая справа, як вопыт. Просто мы ж бачым, вось калі мы возьмем там розных персонаў з атачэння Трампа альбо блізкіх ім, і вось просто паглядзім за апошні час, што яны казалі і што адбывалася на самой справе. Вось мы бачым вельмі добры прыклад генерала Келага, які быў у Мінску. Што ён толькі не рабіў, з кім ён не сустракаўся, каму ён не пісаў, якія праекты ён не вылучаў, каму ён не пагражаў. Якія вынікі? Шмат словаў, справаў, ніякіх вынікаў няма.
Что тычыцца сенатара Грэма, ну яму вельмі падабаецца і гэта адпавядае ягонаму светапогляду. Гэта традыцыйны рэспубліканскі палітык, які ўспрымае Расію як суперніка, які ўспрымае ворага, і яму падабаецца пагражаць. І што мы бачым з боку Грэма? Ну ён уже шмат разоў гэта рабіў і шмат разоў казаў, што вось зараз мы зоймемся, і прэзідэнт таксама так бачыць. І што ў выніку адбывалася? У выніку выходзіў Трамп і казаў: я не вырашыў, трэба паглядзець, не, без мяне нічога не будзе адбывацца. То хутчэй за ўсё Грэма, і яму гэта падабалася, выкарыстоўвалі ў якасці такой вербальнай пагрозы. Вось каб там рускія былі, так бы мовіць, у тонусе, каб яны бачылі, што не ўсё так проста, вось ёсць яшчэ Грэм. Есть гэты злы Грэм, які выходзіць і які пагражае. Што мы бачым зараз? Грэм выйшлі гэтыя пагрозы. Так, што робіць адміністрацыя Трампа, што робіць Трамп? Пакуль маўчыць. То бок сігнал відавочны. Вы там у Маскве вырашаеце самі, як вам з гэтым жыць. Бо яны ж дакладна ў Вашынгтоне ведаюць, што гэты закон, калі ён нават у больш мяккай форме будзе рэалізаваны, чым тое, што прапаноўвае Грэм, Расію чакаюць сур'ёзныя наступствы, негатыўныя наступствы. Расійскі бок, прапагандысты блізкія да Крамля, яны сапраўды хай сябе і вяла, магчыма, таму што спёка, таму што лета, але яны на Грэма ўсё ж такі адрэагавалі. Там гэтая рэакцыя з боку Масквы сапраўды была. А што робіць беларуская дзяржаўная прапаганда? Ну, яны ж не дурныя, яны таксама разумеюць, што калі гэта будзе прынята, будуць наступствы сур'ёзныя для Беларусі. Як мінімум гэта перакрэсліць, гэта будзе азначаць тое, што мядовы месяц паміж Масквой, прабачце, і Вашынгтонам скончыўся, і гэта значыць, што і перспектывы на збліжэнне паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі вельмі змрочныя. Але яны, хаця і бачаць, што іх рускія калегі, расійскія калегі накінуліся на Грэма, яны гэта не робяць. Мне падаецца, што там увогуле беларуская дзяржаўная прапаганда атрымала такі пэўны загад амерыканцаў, амерыканскіх палітыкаў, нават такіх адыёзных з пункту гледжання Мінска, як Грэм, не чапаць на ўсялякі выпадак, не рабіць увогуле нічога, што можа хоць нейкім чынам пашкодзіць развіццю беларуска-амерыканскіх стасункаў. Ну і сядзяць, напэўна, і спадзяюцца, што гэта ўсяго лишь такая прапагандысцкая валтузня. Што вось Грэм гэта сказаў, а на самой справе будзе ўсё як заўсёды. Ну паглядзім, як яно будзе. Можа, калісьці і так атрымаецца, што Грэм казаў, а ў выніку зрабіў. Ну, можа, прынамсі под уплывам там ці самой пагрозы такого пашырэння ціску санкцыйнага будуць нейкія вызваленні, перамовы, паслабленні і гэтак далей, тому что мы, конечно, радуемся вызваленню апошніх 14 вось чалавек, ну, якія, дарэчы, далёка не апошнія з тых, хто утрымліваецца ў лукашэнкаўскіх вязніцах, але у той же час, не далей як сёння, мы атрымліваем з аднаго боку інфармацыю пра затрыманне лідара гурта «Палац» Олега Хаменкі, з другога боку праваабаронцы прызналі палітвязнямі яшчэ 7 чалавек. Ну вот такое атрымліваецца, што адныя выходзяць, а рэпрэсіі працягваюцца і іншыя сядаюць на гэтае месца. На жаль, у нас не так шмат часу, дакладней час у спадара Александра сёння абмежаваны, таму, можа быць, пэўныя тэмы, якія хацеў абмеркаваць сёння, пакінем на наступны раз, але не магу абысці тэму з'яўлення ці знаходжання, я пачну з этого. Толькі атрымалі такую ашаламляльную перамогу над Ізраілем рэжым іранскі, вот адсвяткавалі гэта ўсё і тут же узяліся за тое, каб знаходзіць новых унутраных ворагаў. Зараз там чысткі нейкіх там супрацоўнікаў агентаў Масада, габрэяў, якія жывуць у Іране, вельмі так вот з
змагаюцца з імі актыўна, не адстае і сябар іранскага рэжыма Лукашенко. Праўда, вот што ім застаецца рабіць, здаецца, ўсіх сапраўдных патрыётаў і нацыянальна арыентаваных людзей альбо пасадзілі, альбо выціснулі за межы краіны, так яны знайшлі і лжэпатрыётаў, цэлыя ячэйкі там і лжэпатрыётаў ці псеўдапатрыётаў, вот так в арыгінале гучыць. Што гэта? Гэта рэжым пачынае есці сам сябе, ці як вы ацэньваеце гэтую ўсю незразумелую сітуацыю? Я пачну, калі дазволіце, з Ірана. Там сапраўды адбываюцца жахлівыя падзеі, там ідуць арышты, і там забіваюць людзей, і колькасць ахвяраў будзе толькі павялічвацца. Вось той гэты лейбл, які яны наклейваюць на ўсіх ізраільскія агенты Масада, іншае, ну ім просто трэба дэманстраваць нейкія вынікі, бо ўсё ж таки іранскае насельніцтва ўсё побачыла. Ты можаш колькі заўгодна казаць пра перамогу, што ты святкуеш перамогу і іншае, але ж людзі бачылі, што адбывалася падчас 12-дзённай вайны, і што рабіла прынамсі ізраільская авіяцыя, і наколькі слаба выглядала ісламская рэспубліка, і асабліва што адбывалася ў першы дзень, гэтая атака Масада з тэрыторыі Ірана. Таму гэтыя чысткі, якія, дарэчы, беларуская дзяржаўная прапаганда, што вельмі цікава, іх падтрымлівае, канечне, яна падтрымлівае. Яна ўвогуле разглядала гэтыя падзеі ў Іране у пэўным сэнсе скрозь прызму сваіх уласных уражанняў у 2020 годзе. Таму гэтыя параўнанні пра тое, што вось зараз іранскае кіраўніцтва займаецца тым жа самым, чым лукашэнкаўцы займаліся пасля пратэстаў 2020 году, гэтыя параўнанні адкрыта ці так менш адкрыта яны у дзяржаўнай прапагандзе прысутнічаюць, і гэта паказвае, як гэты рэжым успрымае тое, што адбываецца ў свеце. І, дарэчы, паказвае, наколькі вопыт гэтага 2020 году глыбока сядзіць. Іх страхі 2020 году, можна было б сказаць, сёння ўжо 25 год. Прайшло 5 гадоў з 2020 году. Былі так званыя прэзідэнцкія выбары ў гэтым годзе. Сітуацыя ў Беларусі, ў прынцыпе, вонкава стабільная, і Лукашэнку нічога не пагражае. Не. Кожны раз адбываецца нейкія падзеі, вонкавыя, унутраныя, і пачынаюцца флешбекі. Гэта іншае пытанне. Што тычыцца вось усіх гэтых заяваў, што яны псеўдапатрыятычныя ячэйкі, іншае, гэта для такой сістэмы, якая пастаянна шукае ворагаў, лічыць, што ёсць унутраныя ворагі, яны дзейнічаюць сумесна са знешнімі ворагамі. Такая сістэма, яна заточана на такі пошук. І ўсё тое, што цалкам не кантралюецца, альбо выходзіць за рамкі кантролю, адразу абвяшчаецца псеўдапатрыятычным, непрымальным і іншым. Яны прызвычаіліся і жадаюць існаваць у атмасферы стэрыльнасці. Усё, вось кожны раз, калі нейкая стэрыльнасць хіба што знікае, пачынаюцца такія крокі. Жаданне кантраляваць усіх уся. Але ўсё ж таки дзіўна атрымліваецца, што гэта ж, здаецца, прыхільнікі дзеючага рэжыма лукашэнкаўскага. Што яны сваімі дзеяннямі там шкодзяць Лукашэнку, якія пагрозы яны нясуць? Ці гэта ўжо сапраўды паляванне на ведзьму атрымліваецца? Ёсць у тых жа, калі мы там паглядзім розныя сацыяльныя сеткі, іншыя, ёсць людзі, якія сапраўды падтрымліваюць Лукашэнку, але дазваляюць сябе па розным пытанням выказванні, якія могуць быць успрыняты як спрэчныя. Гэтыя людзі ўпэўнены, што вось калі яны за Лукашэнку, альбо падкрэсліваюць, што яны за Лукашэнку, што яны могуць себе дазволіць выказацца на пэўную тэму так ці інакш. Але гэта не запланавана. Нейкая самастойнасць не прадугледжана. Трэба дзейнічаць так, як тебе прадпісалі. Не трэба выходзіць за нейкія рысы, не трэба праяўляць самастойнасць. Яны баяцца любых праяваў самастойнасці. Галоўнае кантроль і яшчэ раз кантроль.
Так что у гэтым сэнсе яны будуць працаваць далей, бо ёсць вось гэты прывід 20-го году, які пераследуе іх. То бок вось мы спынімся, мы вось гэта перастанем рабіць, мы не будем так пільна сачыць. Мы будем менш арыштоўваць, альбо не будем увогуле арыштоўваць, і 20-й год вернецца. Яны вось жывуць менавіта ў такой сістэме каардынатаў. І так гэтая сістэма працуе. А зараз для яе такі пэўны стрэс-тэст адбываецца. Бо ізноў жа рашэнне о вызваленні Ціхановскага было прынята на самым версе. Калі паглядзець тое, як гэта падавалася ў прапагандзе, як яны гэта імкнуліся абгрунтаваць, но было бачна, што прапаганда не была абсалютна да гэтага падрыхтаваная. І тут тыя версіі, якія яны прапаноўвалі, яны былі вельмі агульнымі, яны былі неўпэўненыя, і вось зараз такі пэўнае адчуванне таго, што вось калі ўжо такіх пачалі вызваляць, што можа зараз што-то пойдзе ў якія-небудзь новыя накірункі, напэўна, такія адчуванні прысутнічаюць. Вось таму зверху ідуць сігналы, і вельмі жорсткія сігналы. Усё будзе як раней. Як мы ўсіх кантралявалі, так і мы ўсіх будзем кантраляваць. Нам не трэба вашага спецыфічнага патрыятызма. Вы будзеце такімі патрыётамі, якімі мы жадаем. Усё павінна быць так, як запланавана на самым версе. Ніякіх экспромтаў. Ну так, але я, можа быть, на завяршэнне хацелася б вярнуцца да тэмы магчымых перамоваў. Вось, ну, прыехаў Келах, задаволіў свае цікавасці, пагаварыў там, паслухаў Лукашэнку, яго расказы пра тое, як Пуцін па ўсіх пытаннях з ім раецца, не можа нічога вырашыць, не паставіўшы візу Лукашэнку там на сваіх планах і гэтак далей. А працяг усё ж таки чакаць ці не чакаць, ці варта разлічваць, тому что я уже чую меркаванне пэўных людзей, якія кажуць, што працэс далей пойдзе, што будуць вызваленні яшчэ не адразу ўсіх, але вось паступова і больш масавымі групамі будуць вызваленні. Вы ў гэта верыце? Я ведаю, што спадзяемся мы ўсе, але наколькі гэта сапраўды чакаць бліжэйшым часам? Я думаю, што гэта магчыма, калі ізноў жа умовы будуць спрыяльныя. Вось чаго зараз вельмі баіцца дзяржаўная прапаганда. А чаму я кажу дзяржаўная прапаганда? Дзяржаўная прапаганда — гэта фактычна для нас галоўная крыніца, каб разумець, што адбываецца зараз у галовах вышэйшага беларускага кіраўніцтва. На мінулым тыдні кіраўнік дзяржтэлерадыёкампаніі Эйсмонт агучыў вельмі цікавую рэч. Ён падхапіў, звяртаючы фактычна, гэта ягоны быў дыялог з Ціхановскім, і выказаў такі пункт гледжання, што калі прэзідэнт Трамп паспрабуе запатрабаваць вызвалення ўсіх палітвязняў, альбо яшчэ новых палітвязняў, дык ніхто увогуле не выйдзе, бо Лукашэнку зламаць, альбо, як ім падабаецца казаць, прагнуць немагчыма. Дык вось тое, што агучвае Эйсмонт, і тое, што раней казаў Ціхановскі, калі ён звяртаўся асабіста да Трампа і казаў, што вось калі Трамп высуне такія патрабаванні, сапраўды людзі могуць выйсці, гэта менавіта той сцэнар, якога беларуская ўлада вельмі баіцца. І ён тэарэтычна магчымы. Мы ведаем, што Трамп можа зрабіць усё, што заўгодна. Што там, якім у яго будзе настрой, што яму ў галаву ударыць. Вось напіша ён у Truth Social такое патрабаванне да Лукашэнкі вызваліць. Вось раптам прыйдзе да яго пісьмо ад Ціхановскіх, ён яго прачытае, яму гэтае пісьмо падабаецца і скажа: вось напішу я. І што рабіць у гэтым выпадку беларускім уладам? Зрабіць выгляд, што яны не заўважылі гэтае патрабаванне Трампа, праігнараваць Трампа, альбо адказаць там нейкімі абразамі ў адказ, грубасцю. Ну, гэта вельмі было б непрыемна. Гэта вельмі непрыемная сітуацыя для іх. І калі б Трамп сапраўды нешта такое зрабіў, магчыма, маглі бы быць і зрухі. Зараз мы бачым пэўны падмурак
для дальнейших кансультацый ён існуе. Было ўжо некалькі этапаў, узровень падвышаўся, праца ідзе. Яна не выйшла по-ранейшаму на высокі ўзровень, але ўсё ідзе. Але галоўнае гэта міжнародны кантэкст. Галоўнае, паўтаруся, гэта стасункі паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі. Дыялог паміж Лукашэнкам і амерыканцамі магчымы толькі ва ўмовах адносна нармальных, хаця б канструктыўных адносінаў паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй. Калі раптам ЗША і Расія пасварыліся, Трамп пайшоў на бок Украіны, амерыканцы актыўна дапамагаюць Украіне і вялі гэтыя санкцыі, пра якія казаў сенатар Грэм. Но мне ў такіх умовах цяжка сябе ўявіць, што расійскі бок пасварыўся з Трампам і зноў Злучаныя Штаты вораг, а Лукашенко і надалей пры ўсёй ягонай залежнасці ад Масквы, а Лукашенко і далей імкнецца будаваць з амерыканцамі стасункі. Калі вось гэтага сцэнарыя не будзе, калі адносіны паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі застануцца на сённяшнім узроўні, альбо будуць паляпшацца, цалкам магчымы дальнейшыя крокі па нармалізацыі стасункаў паміж Вашынгтонам і Мінскам, і ў гэтым кантэксце далейшы выхад палітвязняў. Так што зараз ёсць такое, хай сабе і не вельмі вялікае, але акно магчымасцяў. Але калі сыходзіць вось з нашых інтарэсаў, там грамадзянскіх, гуманітарных, нацыянальных, як хочаце кажыце, і думаць там пра акно магчымасцяў, вызваленне палітвязняў, захаванне суверэнітэта, адцягванне ад Крамля і гэтак далей. І вот як вы кажаце, гэта галоўнае, каб зараз паляпшаліся адносіны паміж Вашынгтонам і Масквой, адпаведна будуць працягвацца кансультацыі, паляпшацца адносіны паміж Вашынгтонам і Мінскам, ёсць шанс на выхад, але гэта азначае, што гэта негатыўны сцэнар для Украіны. Гэта ізноў жа у гэтым так адназначна я б таксама не казаў бы. Там цалкам магчыма, што калі адносіны з Масквой у Вашынгтона могуць паляпшацца у тым выпадку, калі спыніцца вайна, альбо Расія пагадзіцца на перамовы. Мне цяжка сябе ўявіць, што ўсё будзе працягвацца так, як яно працягваецца зараз, і нават пагаршацца, і амерыканцы адначасова пойдуць на нейкае паляпшэнне стасункаў з Расіяй. Тое, што мы бачым, яно закансервавалася за апошні час на нейкім узроўні, то бок Вашынгтон і Масква размаўляюць, але сябрамі яны па-ранейшаму не сталі. І тое, што мы зараз бачым, у Трампа гэта можа змяніцца ў кожны момант. Яго адносіны да Украіны апошнім часам прынамсі не пагаршаюцца. Шансы на амерыканскую падтрымку Украіны ўзрастаюць. Так што тут сітуацыя насамрэч яна больш складаная. Но Лукашенко ў гэтай партыі, так бы мовіць, фігура другасная, і ён дакладна разумее гэты кантэкст і дакладна разумее, што ягоныя магчымасці абмежаваныя, але ён імкнецца гэтымі магчымасцямі скарыстацца. Самае добрае ў гэтым кантэксце, канешне, тое, што людзі выходзяць на волю. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба спадару Александру развітвацца з намі, займацца іншымі сваімі справамі, але я спадзяюся і ведаю, што праз тыдзень мы сустрэнемся ў нашым чарговым стрыме, аналітычныя сустрэчы, і працягнем нашу размову. А на сёння я яшчэ раз заклікаю усіх подписываться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Спасылочка у нас у каментатарскай. Не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы. Дзякуй, спадар Александр. Задавальненне. Жыве Беларусь. Жыве.